Батлейка – гэта не проста цацка, гэта цэлы свет, сімвал беларускай культуры, які мы амаль страцілі. Наша мэта не проста даведацца пра яе, а адрадзіць. Мы вывучылі гістарычныя крыніцы, тыпалогію лялек, асаблівасці сцэнарыяў. Мы зразумелі, што батлейка – гэта сінтэз тэатра і музыкі. Самы цікавы этап стварэння. Мы самі распрацавалі канструкцыю, стварылі калекцыю лялек і падабралі сцэнарый, захаваўшы традыцыйныя вобразы. Гусак-шипун, дик балбатун. Курочка доглядала своих куроняток. Птичка звучит весело, в небеса летит песенка. Море близнецов, вся земля, изменится и поля. Совы теплые я найду, и про маму вещь кладу. Милая, пешотная, мамка моя родная, мамка моя родная. Мы не толькі пабудавалі батлейку, мы ажывілі яе. Не бойся, святая Мария, тебе полюбил Бог за твою добродетельность. Ты народишь сына и назовешь его Иисусом. Небо и земля радостно спевают. Ангелы свету диво обещают. Рождество Христово, ангел прилетел, летел по небе, людям песни пел. Наш спектакль убачылі вучні нашай школы, і іх рэакцыя – галоўны доказ поспеху нашага праекта.